Так, ну вось мы на паўднёвай, ну нават на усходняй ускраіне плошчы галоўнай плошчы Гомеля часоў Румянцева. Гэта адзіны культавы аб'ект, які захаваўся з тых, што тут былі. І што можна сказаць пра гэты аб'ект? Будаваў яго архітэктар Джон Кларк. Яго называюць англійскім архітэктарам, але ўсё ж такі большую частку жыцця пражыў ён у Гомелі, будаваў большую частку жыцця ў Гомелі. Пахаваны ён у Гомелі, таму я ўсё ж буду называць яго гомельскім архітэктарам. Англічанінам па паходжанню. Англічанінам па паходжанню, так. Да і нават калі б ён працаваў бы ў Англіі, сёння не кожны б англічанін бы узгадаў праекты ў Лондоне, напрыклад, ягоныя, але у Гомелі і ў Расійскай імперіі ён вылучаўся безумоўна. У стылі класіцызму ён тады толькі набіраў моц. Ягоныя праекты былі вельмі вядомымі і цікавымі. Вось Петрапавлаўскі сабор. Гэта крыжова-купальны храм, і на кожны фасад уяўляе сабой порцік, калонны порцік з франтонамі. Вось. А на фотаздымку гэта прыкладна 50-й, гэта прыкладна 56-й год, і плошча яшчэ адкрытая пасля вайны. І храм яшчэ адкрыты пасля вайны. І хаця яго закрывалі ў 30-х гадах, можна пабачыць, што над ім купал цыбулінка. Гэта сведчыць аб тым, што як немцы яго адкрылі падчас вайны, так з вызваленнем Гомеля яго камуністы не рашыліся закрыць. І закрылі толькі ўжо ў часы Хрушчова, ўжо бліжэй да 60-х гадоў. Вось такая гісторыя. Але раней, у часы Румянцева, гэтага парка яшчэ не было. Парка яшчэ не было. Парка яшчэ не было. І сабор разам з палацам уяўлялі такі перыметр плошчы. Давайте пройдзем далей да палаца. Хацелася б заўважыць наконт калакольні Петрапавлаўскага сабору. Першапачаткова, скажем, класіцызм, асабліва ранні, гэта стыль вельмі лаканічны, нават утылітарны. І такой калакольні першапачаткова быць не магло. На фотаздымку варыянт калакольні, які быў у часы Івана Паскевіча. Гэта была аднаярусная калакольня са шпілем. Але пазней, у 90-х гадах, ужо калакольні надбудавалі другі ярус. Адкуль такое рашэнне было прынята? Відаць, на гэтае рашэнне надбудаваць менавіта двух'ярусную вежу паўплываў малюнак архітэктара Іцкоўскага, якога наймаў Паскевіч. А Іцкоўскі быў архітэктарам і мастаком, ён займаўся менавіта перапраектаваннем гэтых будынкаў у актуальны стыль. І калі у часы Румянцева было ненармальна бачыць такую двух'ярусную вежу над класіцыстычным будынкам, ці псеўдагатычныя такія вузкія вокны, як на верхнім паверсе палаца, то у часы Паскевіча гэта ўжо ўсур'ёз планавалася, і гэтыя класіцыстычныя помнікі, яны мадэрнізаваліся з улікам новай архітэктурнай плыні, романтызма. І адыход ад канонаў класіцызма таксама можна спісаць
на, на архітэктурныя плыні сярэдзіны 19 стагоддзя. Але ну, ведайце, што ў арыгінале гэтай вежы не павінна. Ідзем туды.